Вітаю, паважаныя гледачы. Сёння я планаваў пагутарыць пра праблемы ды перспектывы дэмакратыі, калі яны, канешне, ёсць, у тым ліку пра тое, як ставіцца да забароны нейкіх антысістэмных партыяў ці учасці нейкіх кандыдатаў у выбарах. Але ўсё ж такі напярэдадні 8 ды 9 траўня я вырашыў пагутарыць пра тое, як ставіцца да адпаведных гістарычных падзеяў. Альбо нават не пра тое, як ставіцца, а пра тое, як асабіста я да іх стаўлюся. Пачаць, напэўна, трэ з таго, што калі мы абмяркоўваем такія рэчы, заўсёды цікава, хто ввогуле пра гэта кажа, то бок які у самого чалавека бэкграунд у дачыненні да адпаведных падзеяў. І я тут мушу сказаць, што у мяне бэкграунд, напэўна, такі самы складаны, якім складаным з'яўляецца і маё асабістае стаўленне да гэтых падзеяў. Чаму складаны? Таму што асабіста я хутчэй асоба, чалавек з нават не з бэкграундам, дакладней было бы сказаць, а з шляхом асабістым, палітычным да інтэлектуальным, які бліжэй да прадстаўнікоў антысавецкіх эміграцыяў ды рухаў, і адпаведна я асабіста маю антысавецкія, антыкамуністычныя погляды в іх надта радыкальным, так бы мовіце, выглядзе. І я ўжо апыніўся в эміграцыі не в 2022 годзе, як большасць расейцаў, так званых хороших русских, і нават не ў 2020 годзе, як шмат хто з беларусаў, а больш за 15 год. І адпаведна я маю надта радыкальнае стаўленне да існуючых рэжымаў у Расіі ды ў Беларусі. Я не прыхоўваю тое, што я падтрымліваю Украіну, прычым падтрымліваю яе ўжо ад рэвалюцыі годнасці, ад Майдану. І адпаведна маё стаўленне да падзеяў другой сусветнай вайны, яно, канешне, не можа быць класічным для постсавецкай прасторы. З іншага баку, я нашчадак людзей, якія ваявалі у гэтай вайне на савецкам баку. Абодвы мои деды, яны воевали у шэрагах савецкай арміі, а мой дед беспасярэдна по прамой мужчынскай лініі, які нарадзіўся ў смаленскай вёске, ён пачаў гэты шлях як звычайны салдат, а закончил его як капитан у Берлине беспасярэдна и атрымаў урэшце-рэшт орден чырвонага сцягу. Адпаведна, то бок гэты чалавек, ён прайшоў праз галоўныя бітвы другой сусветнай вайны на ўсходнім фронте. Таму стаўленне у мяне такое складанае. То бок я, канешне, з аднаго баку цудоўна разумею, што я чалавек з савецкім сямейным бэкграундам, а перад савецкім яшчэ з імперскім, такім расійска-імперскім бэкграундам. З іншага баку я таксама цудоўна разумею, што
калі б Савецкі звяз ён не прыпыніў сваё існаванне, мяне як асабістасці не існавала бы, альбо гэта мага быць фізічна быў бы той самы чалавек, але прынцыпова іншая асоба з іншымі поглядамі, з іншым шляхом асабістым, нават з іншымі нашчадкамі, улічвае умовы майго існавання і гэтак далей, гэтак далей. Гэта я улічыў неабходным заўважыць, аб быў зразумелы, так бы мовіць, пэўны бэкграунд. Што датычыцца саміх гэтых падзеяў, перш за ўсё я, напэўна, мушу заўважыць, што я лічу нацысцкую Нямецчыну, Трэці рэйх злом у дачыненні, прынамсі, да славянскіх народаў, да славянскіх нацыяў, дакладнейшае да іх лёсу. Чаму я гэта мушу заўважыць? Таму што для абсалютнай большасці савецкіх ды постсавецкіх людзей гэта рэчы відавочныя, і насамрэч з іх пункту гледжання наадварот. Маі погляды на гэтыя падзеі, яны з'яўляюцца рэвізіянісцкімі, і гэта насамрэч так, яны рэвізіянісцкія, прынамсі у параўнанні з афіцыяльным савецкім альбо прасавецкім поглядам, у тым ліку у параўнанні з тым, што мы будзем сёння абмяркоўваць. І менавіта таму, што маі погляды з'яўляюцца антысавецкімі і фактычна рэвізіянісцкімі у дачыненні да савецкай версіі, да савецкага погляду на гэтую історыю, я мушу заўважыць, што я лічу нацысцкую Нямецчыну злом для народаў славянскіх і ў тым ліку балтскіх народаў, якія, канешне, не з'яўляюцца славянскімі народамі. Гэта там асобная тэма, дачынення паміж сабой славянскіх да балтскіх народаў, але чаму я заўважыў і славянскі, і балтскі у данном выпадку? Таму што перамога нацысцкай Нямецчыны, яна нічога добрага сабой не несла ані для славянскіх, ані для балтскіх народаў з пункту гледжання іх нацыянальных перспектываў. Чаму пра гэта таксама сёння будзем гутарыць? І я гэта лічу неабходным заўважыць, таму што гэта, я спадзяюся, будзе неабходным, альбо прынамсі карысным паслухаць для часткі нашых гледачоў, якія з'яўляюцца прадстаўнікамі у тым ліку правай моладзі, нацыянальна арыентаванай моладзі, беларускай, украінскай, мага быць, іншых народаў. І таму што паміж пэўнай часткі прадстаўнікоў дадзенага накірунку сёння пашыраны такія вельмі наіўныя, шчыра кажучы, погляды ў дачыненні да нацысцкага Трэцяга райху, да перспектываў егоннай перемогі у гэтай вайне, ды да адпаведна магчымых перспектываў нашых народаў у выпадку такой перемогі нацысцкай Нямецчыны. Я насамрэч тут у значнай меры буду прытрымлівацца наратываў, альбо я буду спрабаваць каментаваць і дыскутаваць, часткова пагаджацца з аргументамі Ігора Марзулюка, якімі ён падзяліўся у перадачы на Белсаце. Яна, здаецца, была месяц таму, альбо нешта падобнае. І у гэтай перадачы
там больш за гадзіну, ён там вельмі так грунтоўна, ды дакладна, надта дакладна тлумачыў тое, чаму уласна вось нацысцкая Нямецчына яна мела каланізацыйна-генацыдныя пляны ў дачыненні да славянскіх народаў, у тым ліку да беларусаў і украінцаў. І я тут мушу сказаць, што што датычыцца гэтых аргументаў спадара Марзулюка, яны, як гавораць адвакаты, гэта правда, только правда, нічога акрамя праўды, але гэта не ўся праўда насамрэч. І чаму? Вось чаму пра гэта мы у тым ліку сёння таксама будзем гутарыць. Насамрэч, так, першапачаткова Гітлер меў у дачыненні да славянскіх народаў, у тым ліку да умоўна усходнеславянскіх народаў, генацыдна-каланізацыйныя пляны. Гэта, безумоўна, гэта відавочна, гэта трэ прызнаць. Але трэ таксама вельмі дакладна зразумець, в якіх умовах узніклі гэтыя пляны і у яком кантэксце сам Гітлер гэтыя пляны успрымаў. То бок, калі мы адкроем ігонную кніжку «Майн кампф», якая была напісана каля 20-х гадоў мінулага стагоддзя, дык мы там убачым у ігонных развагах наконт у вонкавай палітыцы будучай Нямецчыны тое, што ён насамрэч прапанаваў, аб у будучыні Нямецчына пашыралася на ўсход і захапіла там жыццёвы прастор і адпаведна заселіла бы его немцамі. То бок гэта тыя самыя каланізацыйна, і фактычна генацыдныя у дачыненні да нашых народаў пляны, пра якія звычайна ідзе мова. Але у той самы час Гітлер там піша пра варункі тых ці іншых падыходаў. І вось гэта его падыход, то бок захапленне жыццёвага прастору на ўсходзе, ён его лічыў пазітыўным і ён заклікаваў да гэтага падыходу, але пры умовах неабходнага звязу Нямецчыны з Англіяй. То бок сутнасць гэтага падыхода яна з'яўлялася ў тым, што Гітлер прапаноўваў у выпадку гэтага падыхода залішыць, або Нямецчына залішыла для брытанскай імперыі яшчэ ў тыя часы яе заморскія калоніі, а потым альба адначасова пры падтрымцы Брытаніі, альба прынамсі пры умовах адсутнасці змагання супраць Нямецчыны з яе баку, гэта б дазволіла Нямецчыне сканцэнтраваць уласныя сілы на ўсходнім накірунку і захапіць гэтыя калоніі, заселіць немцамі, адпаведна часткова знішчыць, часткова дэпартаваць, часткова зрабіць рабамі местнае насельніцтва. Гэты варыянт, гэты сцэнар ён лічыў аптымальным, і гэта таксама трэ прызнаць. Але вось ён лічыў, што варункам гэтага варыянту з'яўляецца тое, што неабходна, аб перад тым, як пачынаць ваяваць на ўсходзе, Нямецчына яна адпаведна дабыла б звяз і адбыўся нейкі звяз паміж Нямецчынай ды брытанскай імперыяй.
Адпаведна, Гітлер лічыў, што калі б гэта не адбылося і калі б гэта было б немагчыма, то тады бы ўжо існаваў другі альтэрнатыўны сцэнар. То бок, калі Англія, брытанская імперыя, яна ўжо з'яўляецца антаганістам Нямецчыны, калі яны ўжо ваююць паміж сабой, дык альтэрнатывай гэтаму сцэнару з'яўляецца тое, што Нямецчыне неабходна мець звяз з Расіяй, адпаведна залішыць Расіі яе тэрыторыі, яе прасторы, яе землі, а самой Нямецчыне пры падтрымцы Расіі, альбо прынамсі без змагання Расіі супраць яе на ўсходзе, выкарыстаць гэта, або захапіць у Брытаніі яе заморскі калоній. І адпаведна, чаму, і гэта вельмі неабходна зразумець, чаму Гітлер лічыў, што для Нямецчыны магчымы альбо першы варыянт, альбо другі варыянт, таму што я нагадаю, што ён сам быў франтавіком, ён сам браў удзел в Першай сусветнай вайне, і адпаведна ён прыйшоў да высновы, што Нямецчына не можа ваяваць на абадвух франтах. Адпаведна і супраць захаду, і супраць усходу. Таму ягоны прынцыповы погляд быў у тым, што альбо Нямецчына мае звяз з усходам, і яны разам змагаюцца супраць захаду, альбо наадварот, яна мае звяз, хаурус з захадам, і яна разам з захадам змагаецца супраць усходу. Ён сам, я гэта падкрэсліваю спецыяльна, ён сам асабіста лічыў аптымальным варыянт, пры яком Нямецчына мае звяз з захадам, у тым ліку з Брытаніяй, з Англіяй, таму што ён лічыў англійцаў роднасным германскім нардычным народам, таму гэты варыянт для яго быў прыярытэтным. І у тым ліку таму ён насамрэч пэўны час ён імкнуўся да звязу з Англіяй. Гэта вядома, што там пэўныя зусілля былі ў дадзеным накірунку, але перад ужо пачаткам нават не Другай сусветнай вайны, а ўжо вайны савецка-нямецкай альбо нямецка-савецкай на ўсходным накірунку было што? Мы ведаем, што ўжо 2 гады адбывалася вайна Нямецчыны супраць Англіі, фактычна супраць атлантычнага блоку, так бы мовіць. Таму гэты варыянт, да якога першапачаткова імкнуўся Гітлер, то бок мець на захадзе звяз, альбо прынамсі нармальныя стасункі, дачынення, і выкарыстоўваючы гэта ісці захопліваць жыццёвы прастор на ўсходзе, ён ужо не адбыўся. І таму Гітлер тут пачынае вайну на другом фронте, то бок ён пачынае тое, пра што ён пісаў у Майнкамфе, што гэта катэгарычна непрыемна для Нямецчыны, што гэта для Нямецчыны суіцыд. І ён там пісаў пра гэта так вельмі дакладна тлумачыў гэта, чаму гэта немагчыма для Нямецчыны і гэтак далей, і гэтак далей. То бок, узнікае пытанне, чаму ва ўмовах, калі ён ужо мае на захадным накірунку вайну, вельмі цяжкую вайну насамрэч з брытанскай імперыяй з аднаго баку, з іншага баку вельмі быццам бы прадуктыўныя дачынення з савецкім звязам. Не будзем пра гэта таксама забываць. То бок
калі вось пра ўсё гэта гаворыцца, пра у тым ліку антыславянскую палітыку Нямецчыны ў дачыненні, напрыклад, да Польшчы, чамусьці забываецца, што практычна ажыццяўлялась вось гэтая палітыка, яна разам з савецкім звязам. Ну, то бок, канешне, савецкі звяз, ён там не рабіў вось гэтыя ўсе генацыдныя мерапрыемствы на акупованай польскай, менавіта польскай тэрыторыі. Але тое, што там рабіла Нямецчына, гэта было магчыма менавіта праз тое, што яны падзялілі Польшчу паміж савецкім звязам ды Нямецчынай. Таму, ну, фактычна яны з'яўляліся саюзнікамі, і гэта быў не адзіны накірунак, у яком яны з'яўляліся саюзнікамі. То бок, шмат рэчэй, шмат напрамкаў, у якіх яны супрацавалі і падтрымлівалі адзін іншага. Ну, то бок, узнікае пытанне, калі гэта так, калі ўжо, ну, відавочна, што адбыўся другі сцэнар, пра які пісаў таксама Гітлер, да якога ён не імкнуўся, не, але, ну, ён прыпускаў, што ва умовах, калі адбудзецца, і гэта будзе кепска, вось тое, што немагчыма мець звяз Англіі з Брытаніяй, але ў той жа час у Нямецчыны адбудзецца звяз з Расіяй, ну, што паробіш, трэба проста сканцэнтраваць зусілля на захадным накірунку, ужо мець сяброўскія дачыненні на ўсходзе і ваяваць супраць брытанскай імперыі за заморскія калоніі. Таму вось з дадзенага пункту гледжання наступ Гітлера на савецкі звяз дзеля дабыцця жыццёвых прастораў, дзеля дабыцця калоніяў, ён быў абсалютна нелягічным, і ён супярэчыў ягонай уласнай логікі, якую ён растлумачыў у Майнкамфе. І таму узнікае з неабходнасцю таксама пытанне, а чаму ён на гэта пайшоў. Ну, мы можам насамрэч гэта у пэўным сэнсе простае пытанне, таму што ёсць нота Міністэрства заможных справаў Нямецчыны, нота, вось, якая была аб'яўлена вось у час пачатку вайны супраць савецкага звязу. Ну, то бок, нам расказвалі з дзяцінства, што гэтая вайна з баку Нямецчыны была не аб'яўленай, але насамрэч гэта не так. Вайна была не проста аб'яўленай, але яна таксама была і растлумачанай. Ну, дакладней, былі растлумачаныя прычыны, вось, праз якія, ну, прынамсі, як гэта тлумачылась афіцыйным Берлінам, Нямецчына нападла на савецкі звяз. І, ну, калі сцісла, то прычыны гэтыя былі ў тым, што яны не падзялілі сферы ўплыву, таму што там проста па розных накірунках, па шмату накірунках растлумачана, што вось згодна з умовамі, згодна з тым, як гэта вырашылі савецкі звяз і Нямецчына, гэтыя там землі, яны там належалі Нямецчыне, альбо яны не належалі, прынамсі, вось савецкаму звязу, а ў той жа час савецкі звяз, ён там разгартаў уласную актыўнасць, якую Нямецчына лічыла парушэннем вось гэтых дамоўленасцяў. І, ну, то бок, агульна яны гэта там тлумачылі як тое, што савецкі звяз, з якім яны імкнуліся там дабыць там нейкі пэўны мір ды добрае там дачынення, ён выкарыстоўваў гэтыя вось дамоўленасці, аб выгуліць час і аб разгортаваць уласную экспансію у захадным накірунку і ў той жа самы час рыхтавацца да вайны. Ну, і адпаведна, мы ведаем, што
ёсць там розныя военные гісторыкі, якія таксама лічаць, што Савецкі Звяз рыхтаваўся да наступу, не да абароны, а да наступу на Захаднюю Еўропу, і менавіта праз гэта ён не быў гатовы, не быў падрыхтованы да наступу Нямецчыны, якой насамрэч для самой Нямецчыны ён фактычна ператварыўся на суіцид. І вось пэўныя нямецкія колы гэта таксама разумелі. Так гэта было ці інакш, гэта, канешне, складанае пытанне, я тут мушу гэта прызнаць, але што тут проста цікава, што мы сёння жывем у час, калі вось сама Расія, яна фактычна праілюстравала, як гэта логіка можа працаваць. То бок яна растлумачыла уласны напад на Украіну вось менавіта тым, што інакш Украіна нападла б на Расію, на Донбас, дамбіла бы Бамбас і гэтак далей. І у тым ліку адна цікавая асоба ў Беларусі, яна таксама шмат тлумачыла, з якіх накірункаў планаваўся напад на Беларусь. То бок тая самая логіка прэвентыўнай вайны. Так ці інакш, прэвентыўная, непрэвентыўная, відавочна, што вось прычыны для Гітлера парушыць вось его уласную логіку, растлумачаную ў Майнкамфе, ды пачаць другую вайну ва ўмовах, калі ўжо ідзе вайна цяжкая, першая на першым накірунку, яны павінны былі быць вельмі такімі сур'ёзнымі. І відавочна, што з майго пункту гледжання гэтымі прычынамі не маглі быць вось менавіта ў дадзены момант, у момант пачатку гэтай вайны, пляны дабыць жыццёвы прастор для Нямецчыны. Таму што, чаму? Таму што гэта ўжо было растлумачана. Таму што Нямецчына в гэтых умовах павінна была сканцэнтраваць сілы на захаднім накірунку. Іншае пытанне, ці гэта значыць, што калі ўжо гэтая вайна пачалася, што у Нямецчыны в гэтых умовах, калі яна ўжо так ці інакш пачалася, гэтых планаў не магло з'явіцца. Тут, на жаль, не. Тут я ўжо мушу пагадзіцца са спадаром Марзалюком, які вось указвае на гэтыя канкрэтныя пляны, якія былі. Вось. І логіка там насамрэч была такая, што калі ўжо вайна ідзе, і калі Нямецчына зможа перамагчы, дык, канешне, яна павінна выгуляць там нейкі трафей, і гэтым трафеем павінен стаць вось гэты жыццёвы прастор. Але тут трэба заўважыць таксама некалькі важных рэчаў. То бок, першапачатковымі прычынамі вось пачатку гэтай вайны, канкрэтна у тых умовах, якія існувалі тады, не маглі быць каланіяльныя пляны. То бок, прычыны у Нямецчыны былі военно-стратэгічныя. То бок, Гітлер так ці інакш, абгрунтована ці не абгрунтована, гэта іншая справа, але ён адчуваў пагрозу з сходу, і таму галоўнай прычынай для яго пачаць гэтую вайну была, перш за ўсё, нейтралізацыя гэтай военно-стратэгічнай пагрозы. Таму, па-другае, канешне, калі вайна ўжо ішла, пляны там у пэўных колаў нямецкіх у выпадку перамогі захапіць жыццёвы прастор і выкарыстоўваць яго для нямецкай, так бы мовіць, расы, яны існувалі. Але гэтыя пляны не былі кансэнсусам. Таму што, перш за ўсё,
ну, метой гэтай валкі, гэтай вайны з баку Нямецчыны была военно-стратэгічная перамога. Таму там паміж нямецкіх кіраўнікаў існавалі розныя погляды на то, што рабіць далей і як арганізаваць гэтую прастору. У тым ліку былі погляды стварыць вось шэраг залежных дзяржаваў, залежных пратэктаратаў у будучыні. Вось, і насамрэч гэта якраз тое, на што вось спадзяваюцца сёння, ну як спадзяваюцца сёння, ну ужо як бы мовіць рэтраспектыўна спадзяваюцца нейкія нашы гледачы, якія вось думаюць, што у выпадку перамогі Нямецчыны мага быць нямецкае кіраўніцтва было прымушана дазволіць вось стварыць гэтыя залежныя дзяржавы. Вось, і былі нават тыя ну, кіраўнікі ваенныя у тым ліку, якія лічылі, што Нямецчыне ну, неабходна супрацаваць з усімі антыбальшавіцкімі сіламі на ўсходзе, і галоўнае вось зараз гэта выгуліць вайну, а потым там ужо так ці інакш там будзе магчыма вырашаць, як і што рабіць. Ну і вось насамрэч у чым я пагаджаюся з спадаром Марзалюком, што ён пра гэта насамрэч не кажа, але я кажу, што нават калі б вось нямецкае кіраўніцтва яно было прымушана вось пайти на стваранне вось гэтых залежных дзяржаваў нацыянальных, што з пункту гледжання нацыянальных рухаў адпаведных было ну, іх метой і магло б лічыцца перамогай. Небяспека гэтага дадзенага варыянту яна з'яўлялася у тым, што ну, такі падыход і такі вынік для нацысцкай Нямецчыны ён быў бы суто тактычным. То бок яны маглі б на гэта пайсці пры пэўных умовах, а маглі не пайсці. Гэта залежала, канешне, ад таго, як бы шла вайна. Вось, ну, пры пэўных умовах тэарэтычна яны маглі б на гэта пайти, але хутчэй з тактычнага пункту гледжання таксама, напрыклад, як гэта рабілі камуністы, калі яны ішлі на вось савецізацыю, на стваранне аўтаномных нацыянальных рэспублік у час ды ва ўмовах, калі яны былі слабкімі. А потым, калі яны ўжо умацніліся, адпаведна, яны гэта фактычна знішчалі і ператваралі іх на нейкія там фікцыі. Вось. Таксама я лічу, што гэта быў бы магчымы лёс і пратэктарату, напрыклад, Багемія і Маравія, ну, тутака, дзе я зараз вось жыву, ні ў каго насамрэч ілюзіяў няма. То бок так, тутака дазвалялась пэўная там хутчэй культурная там аўтаномія, але ну хутчэй за ўсё гэта было суто тактычным манеўрам, і ну фактычна нават вось гэты пратэктарат ён быў ну, чымсьці сярэднім паміж нацыянальнай аўтаноміяй ды нямецкай калоніяй. То бок, хутчэй за ўсё, таму з часам ён бы ператварыўся на паўнавартасную нямецкую калонію, але пры гэтым мага быць, ну, захавалася б пэўная форма Багеміі, Маравію. Дарэчы, гэта не супрацьстаіць таму, што гэта можа быць нямецкая прастора, таму што Багемія і Маравія на раздзел ад Чэхіі гэта не нацыянальная назва, а гэта назва тэрытарыяльна гістарычная.
Вось, таму вось усе гэтыя Остланды там і гэтак далей да таго падобнае, вельмі верагодна, што нават у тым выпадку, калі б Нямецчына была прымушана іх стварыць, гэтыя аўтаноміі, а мы ведаем, што часткова там нешта падобнае дазвалялася, вось з часам яны паступова ператвараліся бы на калоніі. Чаму? Таму што вось менавіта такой была ідэалогія Трэцяга рэйху і стаўленне і асабіста Гітлера і значнай часткі нямецкага кіраўніцтва да ўсходніх, гэта значыць славянскіх ды балтскіх у тым ліку народаў. Таму, канешне, я ведаю усе гэтыя там рэвізіянісцкія аргументы аматэраў сучасных нацызму, якія там знаходзяць нейкія там прамовы Леона де Грэля, альбо нейкіх людзей з СС, якія там мроілі пра тое, што гэта павінна быць не вялікая Нямецчына, а вялікая Еўропа, і што гэта павінна быць адпаведна домам для ўсіх еўрапейскіх народаў. Вось, але насамрэч шмат аргументаў, на жаль, яны сведчаць пра тое, што на практыцы нашы народы нічога добрага менавіта у выпадку перамогі Нямецчыны не чакала. Чаму я гэта падкрэсліваю пра менавіта у выпадку перамогі Нямецчыны? Таму што, канешне, тэарэтычна ды практычна былі магчымы іншыя сцэнары. Калі, напрыклад, Нямецчына бы паспела бы знішчыць Савецкі звяз, а потым, напрыклад, захаднія дзяржавы ўжо знішчылі бы Нямецчыну, ды паспелі б вызваліць гэтыя народы, не дазваляючы, аб зноў іх захапіў Савецкі звяз. То бок, тэарэтычна гэта было магчыма, і хутчэй за ўсё нацыянальныя сілы нашых народаў, яны спадзяваліся менавіта на гэта. Вось, таму што і гэта ўжо тое, пра што не кажа спадар Марзалюк, які выкарыстоўваючы тое, што пляны ды палітыка нацысцкай Нямецчыны ў дачыненні да славянскіх народаў, яны былі насамрэч кепскімі, дрэннымі. Вось, ён робіць з гэтага такі вынік, што усі, хто маецца на ўвазе славяне, беларусы, украінцы, а таксама балты і гэтак далей, усі, хто супрацаваў з Нямецчынай у тыя часы, усі, хто павярнулі зброю супраць Савецкага звязу, будучы грамадзянамі Савецкага звязу альбо прадстаўнікамі адпаведных народаў, яны былі зраднікамі. Чаму гэта не так, канешне? Таму што тутака мы забываем, што з пункту гледжання нацыянальнага і не толькі нацыянальнага, напрыклад, чытаючы Аляхновіча у капцурох ГПУ, як чалавека, які патрапіў у савецкі лагер і пісаў пра гэтую антылюдскую сістэму, проста нават суто з чалавечага пункту гледжання, то бок сістэма, якая фактычна была антылюдской у значнай меры. З пункту гледжання нацыянальнага у той самай Беларусі мы гэта цудоўна ведаем ужо к часу, калі пачалася гэтая вайна, усе гэтыя гульні ў каранізацыю, беларусізацыю, яны ўжо былі скончаныя. Там, канешне, асобная справа гэта тое, што там адбывалася пры
захапление альбо вызваление, гэта там асобная тэма для асобнай гутаркі вось заходняй Беларусі, але уласна вось у савецкай Беларусі мы цудоўна ведаем, што былі знішчаныя нацыянальныя кадры і адбывалася ўжо русіфікацыя, каланіяльная фактычна палітыка, прынамсі у культурным, з пункту гледжання культурнага, нацыянальнага. Таму вось для прадстаўнікоў нацыянальных сілаў Савецкі Звяз таксама быў акупацыйнай дзяржавай. І ён для тых патрыотаў, нацыяналістаў, тых проста вольных людзей, якія жылі пад савецкай владай, быў ворагам лічба 1. Таму што гэтыя людзі, яны нават маглі дакладна не ведаць, якія былі пляны у нацысцкай Нямецчыны, але яны ўжо дакладна ведалі, што такое Савецкі Звяз, якая яго сутнасць, якая яго палітыка. І тут таксама цікава і неабходна заўважыць, што, напрыклад, галоўная партыя беларускіх патрыотаў, якая узнікла ў тыя часы ва ўмовах гэтых падзеяў, беларуская незалежніцкая партыя, яна адпаведна лічыла Савецкі Звяз ворагам лічба 1, але з часам яна прыйшла таксама да высновы, што Нямецчына з'яўляецца ворагам лічба 2. Чаму так? Чаму 1, 2, чаму не наадварот? Таму што можна сказаць, што вось Савецкі Звяз, ён прынамсі мага быць там былі рэпрэсіі, там русіфікацыя, асіміляцыя і гэтак далей да таго падобнае, але прынамсі там Савецкі Саюз не паліў вёскі, Савецкі Саюз не забіваў там мірнае насельніцтва тысячамі і гэтак далей. Таму што калі уся гэтая сітуацыя пачынала, яны мелі справу з Савецкім Саюзам, як з ворагам лічба 1. І тактычна, з тактычнага пункту гледжання, для іх, канешне, Нямецчына, тое, што немцы прыйшлі, і калі яны там дазволілі нешта ствараваць, нешта там рабіць, арганізоўваць, гэта была магчымасць імкнуцца да нацыянальных метаў. То бок мы ведаем, і я упэўнены, што гэта, канешне, ведае і Марзалюк, што гэтыя людзі, я маю на ўвазе ідэйных людзей, не звычайных калабарацыяністаў, а вось ідэйных людзей, яны імкнуліся не да таго, абы працаваць на Нямецчыну. Яны імкнуліся да таго, абы выкарыстаць гэтую магчымасць, абы стварыць нейкія сапраўдныя нацыянальныя інстытуцыі, тое, што ўжо ў той час не было магчыма у Савецкам Звязе. Але ўжо потым ужо маючы дачыненне, вопыт ды паразуменне сапраўднай нямецкай палітыцы, яны ўжо у значнай меры прыйшлі да высновы, што гэта таксама небяспечны вораг. І таму метой гэтых сілаў было змагацца і супраць аднаго ворага, і супраць іншага ворагу. І, дарэчы, калі беларускія патрыоты толькі планавалі гэта ў будучыні, дык украінскія нацыяналісты, палітычна арганізованыя украінскія нацыяналісты з ОУН-УПА, якіх так не любіць у тым ліку спадар Марзалюк, і спрабуе іх прадставіць як там нейкіх там карнікаў мірнага насельніцтва і гэтак далей, цудоўна ведаючы, альбо прынамсі ён павінен гэта ведаць, што сапраўдныя палітычныя украінскія нацыяналісты не рабілі гэтых рэчаў, а тыя, хто рабілі, яны хутчэй былі там нейкімі канфармістамі, якія часткова потым, дарэчы, далучыліся да савецкіх сіл. Але гэта асобная гісторыя. Але калі мы гаворым пра
сапраўдных украінскіх нацыяналістаў з ОУН-УПА, дык яны воевалі паўнавартасна і супраць Савецкага Звязу і супраць Нямецчыны, як перад гэтым яны воевалі супраць і Польшы і змагаліся супраць яе. Таму няма падставаў для того, абы лічыць усіх, хто прадстаўнікоў народаў, якія воевалі супраць Савецкага Саюза, як зраднікаў, лічыць іх зраднікамі, лічыць іх калабарацыяністамі. Умовы былі рознымі, імкнення былі рознымі, і магчымасці таксама былі рознымі. Ужо не кажучы пра тое, што не ўсе гэтыя людзі былі грамадзянамі нават Савецкага Звязу. Частка беларускай эміграцыі, якая далучылася да адпаведных сілаў, яна была грамадзянамі толькі Беларускай Народнай Рэспублікі, і потым ужо апынулася в эміграцыі, і потым з эміграцыі далучылася да адпаведных сілаў, таму яны не маглі зрадзіць Савецкі Звяз, ну хаця б таму, што яны ніколі не былі ягонымі грамадзянамі. І, дарэчы, калі гаспадар Марзалюк выкарыстоўвае такія аргументы, што кожны, хто, будучы грамадзянінам нейкай краіны, павярнуў зброю супраць яе, з'яўляецца зраднікам, ну, тут тады трэба пачаць з Владзіміра Ілліча Леніна, якога ён, наколькі я разумею, зараз вельмі паважае, альбо прынамсі робіць выгляд, што ён его паважае, як стваральніка, у тым ліку, беларускай дзяржаўнасці. Пра гэта мы ўжо таксама разважалі. Ну, дык Ленін, як подданы расійскай імперыі, мы цудоўна гэта ведаем, фактычна змагаўся супраць гэтай самай расійскай імперыі ў часы вайны. Ну, але чамусьці его яны не лічаць зраднікам, ну і адпаведна, то бок відавочна чаму. Таму што у его был свой палітычны праект, погляд, і гэта зразумела. То бок мы як заўгодна можам ставіцца да гэтага праекту, але то бок мы разумеем, што ў его былі там ідэйныя пэўныя прычыны рабіць тое, што ён рабіў, а не проста, што ён там быў зраднікам нейкім і рабіў гэта за грошы альбо там нешта падобнае. Таму погляд на гэтыя падзеі у мяне насамрэч складаны. І з аднаго баку я лічу, што нічого доброго наша народа бы не чакала, калі б Нямецчына перамагла. З іншага баку, перамога Савецкага Звязу, так, гэта ў пэўным сэнсе было добра для простых людзей. У тым сэнсе, што, ну, прынамсі, не адбыўся гэты сцэнар, то бок каланізацыі гэтых прастораў, яны былі, ну, захованыя для нашых народаў, для будучыні. І яны там атрымалі там пэўную бяспеку, магчымасць там нараджаць дзяцей, узгадваць іх, вучыцца, там рабіць кар'еру і гэтак далей і да таго падобнае. Але з іншага баку, калі мы глядзім, напрыклад, з пункту гледжання там беларускай, у тым ліку, нацыі, і не толькі яе, ну, канешне, гэтая вайна была згубленая у тым сэнсе, што ўжо пасля гэтай вайны ўжо пачалася імгненная такая русіфікацыя, і вынікам мы цудоўна разумеем было тое, што канцу існування Савецкага Звязу беларуская СССР яна прыйшла як адна з найбольш русіфікованых саюзных рэспублік. І гэта менавіта тое, чаму насамрэч і стаў магчымай у значнай меры гэтай варыянт Лукашенка, гэтай феномен у значнай меры добраахвотнай каланізацыі альбо самакаланізацыі.
якая адбылася з его перамогай. Я тут так падкрэсліваю, што толькі ў значнай меры, канешне, не абсалютна. То бок я лічу гэтай падзеі гібрыднай акупацыяй і гібрыдным захопам Беларусі, гібрыдным, таму што з аднаго баку гэта былі мясцовыя такія сілы камуністычныя, носьбіты каланіяльнага мыслення, з іншага баку, канешне, гэта ўсё падтрымлівалася з Масквы. І таксама зараз сітуацыя выглядае падобным чынам, таму што з аднаго баку вось гэты рэжым ён падтрымліваецца з Масквы, з іншага баку, ну вось гэта такі вынік вось гэтая каланіяльная сітуацыя, у тым ліку пасляваеннай, то бок того, што былі знішчаныя нацыянальныя перспектывы і нацыянальныя магчымасці, у тым ліку Беларусі, калі мы кажам пра Беларусь. Таму насамрэч лёс усходнееўрапейскіх народаў ён быў трагічным. І вось гэтая трагедія, проста мы павінны разумець, што не трэба глядзець на гэта аднабакова. То бок у нас звычайна ёсць такія крайнасці, што калі мы вось альбо тое, што прапануе Марзалюк, што калі мы разумеем, што пляны нацысцкай Нямецчыны былі каланіяльныя, генацыдныя, то мы павінны вось на 100% падтрымліваць савецкі звяз, таварыша Сталіна і гэтак далей і да таго падобнае. І не бачыць тых праблемаў, тых злачынаў, якія адбываліся пры ім і сутнасці ввогуле гэтага рэжыму. А з іншага баку у нас таксама ёсць нездаровая такая крайнасць, то бок калі мы разумеем, што гэты рэжым савецкі ён быў фактычна каланіяльным, акупацыйным і злачынным, пэўнае кола моладзі, яны пачынаюць прыхадзіць да высновы абсалютна памылковай, што лепш было бы абы перемагла нацысцкая Нямецчына. Не, канешне, гэта было б не лепш. І мага быць у гэтым выпадку нас бы сёння ўжо не было фізічна. Вось іншая справа, што, канешне, аптымальны варыянт з пункту гледжання нацыянальнага, ён ввогуле быў, гэта быў трэці шлях. Абы, як я ўжо гэта казаў, напрыклад, першапачаткова быў бы знішчаны савецкі звяз, адпаведна савецкая акупацыя, узніклі бы нацыянальныя пэўныя структуры, інстытуцыі, яны бы пасіліліся бы, а потым бы ўжо была б знішчана нацысцкая Нямецчына, і гэта дало б магчымасць тэарэтычна вызваліць паўнавартасна гэтыя народы, стварыць адпаведныя нацыянальныя дзяржавы і гэтак далей і да таго падобнае. Але мы цудоўна ведаем, што гэтага не адбылося. Адбылося тое, што адбылося. І сёння трэба разумець, што вось мы людзі, напрыклад, я асабіста з такой ўжо складанай сітуацыі, калі мы зноў вось нават, хаця мы не бажалі, мага быць, гэтага лёсу, але з аднаго баку мы нашчадкі вось гэтых савецкіх нашых продкаў, якія нам здабылі мірнае жыццё, так бы мовіць. Вось, але з іншага баку, калі ўжо ўсё гэта было знішчана, ды самазнішчана гэтая сістэма, і мы ўжо як асоба сфармаваліся ўжо ў постсавецкія часы, і мы атрымалі якасна іншае мысленне, дастаўленне да гэтых працэсаў, і мы апынуліся вось ва ўмовах хтосьці там падыполе, андэграўду, хтосьці эміграцыі. То бок мы зараз разумеем ужо логіку абодвух гэтых бакоў. То бок мы паважаем, мы шануем нашых продкаў, якія змагаліся. Мы таксама насамрэч паважаем ды шануем тых продкаў, якія спрабавалі
у тыя часы змагацца за вызваленне ўласных народаў ды краінаў, вось выкарыстоўваючы вонкавыя сілы супраць савецкага рэжыму. Таму што тут такая галоўнае, што і тыя, і іншыя яны насамрэч жадалі добрага для ўласных народаў, але проста у іх былі розныя умовы. То бок хтосьці гэта былі простыя людзі, як маі продкі, військовыя, там, напрыклад, якія нічого не разумелі, не чыталі, і тут яны бачаць, што прыйшлі немцы, паляць вёскі, там, расстрэльваюць людзей. Дарэчы, вось моя маці маей жонкі з усходняй Смаленшчыны, ее вёску немцы спалілі, яна нарадзілася літаральна ў лесу, вось, потым жыла пад акупацыяй, вось, у дзяцінстве такім раннім, і таксама у яе там розныя ўспаміны у яе маці пра гэтыя часы. Таму цудоўна зразумела, што гэта былі жахлівыя умовы, і тое, што савецкія людзі взялі зброю ў рукі і пайшлі змагацца за проста свае сем'і, там, за ўласную там землю, за годнасць там у іх паразуменні. Канешне, мы шануем іх, і канешне, мы разумеем, што мага быць гэтыя людзі, гэтыя нашы продкі, яны нас, яны нас захавалі ад учасці быць знішчанымі у выпадку рэалізацыі гэтых каланіяльна-генацыдных планаў. З іншага баку, мы цудоўна разумеем, што таксама гэтыя людзі, яны шмат чаго не ведалі, а вось тыя людзі, якія вырашылі выкарыставаць гэтыя магчымасці для вызвалення ўласных народаў ад савецкага рэжыму, яны ўжо гэта разумелі, у іх ужо быў іншы досвед, іншая адукацыя, гэта таксама як і мы зараз ужо яе маем. Вось, і таму, канешне, мы не лічым іх зраднікамі, калабарантамі і гэтак далей. І таму ўжо падсумуючы, чаму я пачаў вось з таго, што як ставіцца да падзеяў вось гэтых 8 ды 9 траўня, в Еўропе тутака проста стаўленне іншае. Канешне, ніхто там не бажае, акрамя мага быць там нейкіх там маргіналаў, рэтраспектыўна або перамагла Нямецчына. Вось, то бок людзі цудоўна разумеюць, што гэта было зло. У тым ліку для народаў і Захадняй Еўропы, і мага быць і для саміх немцаў. Але з іншого баку, перадусім людзі проста ўспрымаюць гэтыя падзеі як жах. Як жах. Просто як тое, пра што былі знішчаны дзесяткі мільёнаў людзей. Вось, і насамрэч вынікі гэтых падзеяў такія, што дасюль Еўропа, яна проста не можа там у пэўных рэчах, там у дэмаграфічных, у тым ліку, калі мы там гаворым там пра масавую эміграцыю, гэтак далей, гэта ўсё вось вынікі Другой сусветнай вайны. Таму перадусім трэба проста разумець, што гэта жах. І, канешне, мы можам сказаць там суто з пункту гледжання такого асабістага, там, народнага ў пэўным сэнсе, што так, нашы продкі там перамаглі ў пэўным сэнсе. З іншага баку мы павінны разумець, што гэта такая перамога, як нават пра гэта казалі і ў савецкія часы, што гэта там празднік са слязамі на глазах. Вось, то бок до апошніх часоў ніхто не рабіў вось з гэтых святаў, з гэтых падзеяў вось таго пабедабесія, якое адбываецца зараз. І той же самы Марзалюк, калі ён адмовіўся вось насіць гэту георгіевскую стужку, за што яму, дарэчы, шана, вось, он у тым ліку зрабіў каштоўную рэч, то бок ён выкарыстоўвае вось гэтую так званую ябланевую стужку, якая з'яўляецца хаця б квазі, але ў пэўным сэнсе нацыянальнай.
Вось, і ну, гэта нават вось, як да гэтага ставіцца афіцыйная беларуская прапаганда, ну, нават у ёй пабедабесся нашмат менш. І мы ведаем, і мы бачым, што нават вось гэты непаўнавартасны рэжым, часткова акупацыйны, лукашысцкі, нават ён сяк так імкнецца пазбегнуць вось учасці, прыймаць удзел, ну, прынамсі зараз, вось, у паўнавартаснай вайне, вось, і захоўвае ад гэтага Беларусь. А мы бачым, што там, дзе вот просто адбываецца гэтая паўнавартасная расійская, шавіністычная, рэваншысцкая, мілітарысцкая пабедабесие, гэта прямы шлях да вайны, і насамрэч не просто да вайны, як гэта ўжо адбываецца зараз з Украінай, а ўжо да вайны трэцяй сусветнай. Вось. Таму менавіта мой погляд і асабіста мой погляд у дадзеных умовах гэта тое, што мы павінны ставіцца да гэтага супакойна. Мы шануем нашых продкаў, з усіх бакоў, якія змагаліся за лёс, за свабоду сваіх народаў, нават калі яны былі фактычна прымушаны змагацца адзін супраць другого. Вось, і сёння, калі вось у гэтага пабедабесія мета можам паўтарыць, дык наша мета, мы не павінны гэтага паўтараць. Мы павінны імкнуцца да таго, або змагацца за інтарэсы, за лёс наших народаў, за незалежнасць наших дзяржаў, за годнасць, за правы, за такі лад, ну, насамрэч, вось які варты